Сярод мастакоў заўважаюць, што акварэль цяпер не вельмі папулярны жанр. Мастакі імкнуцца да графікі, новых складаных і сінтэтычных формаў. Тым часам гомельскі мастак Уладзімір Кароткі прысвяціў гэтаму ціхаму і лірычнаму жанру фактычна ўсё жыццё і даказаў, што ў ім можна дасканала перадаваць эмоцыі і думкі. Мастак меў дзве музы – акварэль і любоў да радзімы. Пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС Уладзімір Кароткі нават выправіўся ў адзіночны пленэр па забруджаных мясцінах и привез оттуль цикл творов, присвященных трагедии. Он занимался лирическим пейзажем вот белорусским, нашим, родным. Работы, как и наша природа, часто сдержанные, не всегда несут очень какой-то там заряд большой радости и веселья. А как у любого человека, они, в общем-то, разные по настроению. У Гомельскім палацы Румянцевых і Пацкевічаў адкрылася выстава памяці Уладзіміра Кароткага «Родныя прасторы» у акварэльных матывах. Блізкія і сябры мастака прыгадвалі яго як вельмі працавітага чалавека. Колькасць ягоных працаў складае больш за 1000 карцінаў, якія захоўваюцца ў фондах беларускіх музеяў ці ў прыватных калекцыях. Для Кароткага ягоныя творы былі не проста працай ці рамяством. К своим картинам он всегда относился как к детям, к своим. Ну и хотел он, чтобы эти картины увидели, как говорится, зрители, как говорится, все. И поэтому просил нас, чтобы мы, конечно, старались дарить эти картины именно в музее. Гэтую апошнюю волю мастака сям'я выканала. Сын Уладзіміра Кароткага перадаў ягоную карціну «Ліхтары» у фонд палацава-паркавага ансамблю, у якім, дарэчы, мастака памятаюць як сябра музею. Владимир Петрович, он действительно его называли сябром, другом музея, потому что он часто приходил к нам, и не только на выставки своих коллег, он приходил просто так, и он дарил свои работы. У нас подаренное при жизни Владимира Петровича, он сам передал в дар музею более 40 своих работ. Это большая коллекция художественная, которая хранится у нас в фондах музея. У сваіх пейзажах Уладзімір Кароткі даводзіць, што звычайныя для гомельцаў мясціны насамрэч вартыя увагі і што прыгажосць заўжды побач. Галоўнае толькі спыніцца і разгледзець яе. Ганна Вашченко, Белсад.